станция Осиповичи Солигорск. Час отправления 11:04. Состав участника находится на первом. Будьте осторожнее. Двери зачиняются. Наступний припиночний пункт Новогорки. Поважаные пассажиры, виконуйте правила поводження на території чыгункі і пры карыстанні чыгуначным транспартам. Виконуйте меры асабістай і маёмаснай бяспекі. Калі у адносінах да вас здзейснена супрацьпраўнае дзеянне або вы сталі сведкам злачынства, выпадкаў пашкоджвання лагоднай магутнасці і іншых праяў вандалізму, а таксама знайшлі пакінутыя без нагляду прадметы або выявілі падозраных асоб, просім неадкладна паведаміць пра тое, што здарылася работнікам чыгуначнага транспарту, супрацоўнікам міліцыі ці па тэлефоне 102. Не перашкаджайце адзін аднаму пры пасадцы і высадцы. Праходзьце ў сарвезіну вагона. Не заставляйце праходы ручной паклады.